У перыяд станаўлення Вялікага княства літоўскага галоўнымі лекарамі на тэрыторыі краіны былі ведзьмакі, знахары і шаптухі. Як сяляне, так і феадалы таго часу лячыліся зёлкамі, расліннымі мазямі, абярэгамі, настоямі, вадой і сонцам. Нават зараз у вёсках захавалася лячэнне травой і іншымі традыцыямі, якія бяруць свае карані ў паганскай спадчыне нашай краіны. З прыходам хрысціянства на землі Вялікага княства ў першую чаргу паслугамі знахароў і шаптух карысталіся бедныя сяляне. Але часам знахароў і ведзьмакоў запрашалі да сябе ўладары, нягледзячы на тое, што ў іх распараджэнні былі лепшыя лекары таго часу. Звычайна ўладары звярталіся да гэтых народных лекараў тады, калі ніхто ўжо не мог дапамагчы. Па меркаванні археолагаў, правільна зрослыя пасля пералому зламаныя косткі і іншае сведчаць аб тым, што ў жыхароў Вялікага княства былі свае лекары, якія мелі ўяўленне пра медыцыну. Да 15 стагоддзя ў Вялікім княстве адчуваўся недахоп высокакваліфікаваных лекараў, якія атрымалі адукацыю ў заходнееўрапейскіх універсітэтах. Такія лекары былі рэдкасцю нават у маёнтку ўладара. Вялікі князь літоўскі Вітаўт падчас сваёй хваробы карыстаўся паслугамі акуліста Конрада. Той быў дасланы ў Вялікае княства па загадзе магістра тэўтонскага ордэна. Акрамя Вітаўта, дасланы лекар лячыў жонку вялікага князя Юльяну. Аб недахопе лекараў таксама сведчыць той факт, што князь Свідрыгайла ездзіў на лячэнне ў Рыгу і Марыенбург. Ужо пры двары Ягайлы з'яўляецца некалькі дактароў і аптэкар. Усе яны скончылі еўрапейскія медыцынскія школы, але гэтыя дактары не былі заўсёды пры двары. Калі Ягайла захварэў на ліхаманку, яго лячылі лекары, пасланыя рымскім імператарам Жаемонтам Люксембургам. Нязменныя прыдворныя лекары з'яўляюцца толькі пры двары Казіміра IV і Александра Ягелончыка. Колькасць дактароў, якія лячылі Вялікага князя, складала 8-10 чалавек. З іх толькі 5 заўсёды суправаджалі князя ў ягоных падарожжах. Гэтых лекараў узначальваў галоўны лекар. Дактары Вялікага князя лячылі таксама ўсю яго сям'ю, службоўцаў высокага рангу, атрымліваючы за свае паслугі добры заробак. У 1506 годзе захварэў Александр Ягелончык. Ад невядомай хваробы яго лячыў нейкі Александр Балінскі. Мужчына казаў, што ён лекар, але дагэтуль невядома, навучаўся ён медыцыне ці быў простым шарлатанам. Каб вылечыць хваробу Вялікага князя, ён ужыў невядомую тэрапію, ад якой Александру стала яшчэ горш. Па патрабаванні доктара медыцыны Мацея Блонскага Балінскі быў выдалены ад двара. Пасля гэтага стан Александра палепшыўся, але тым не менш ён усё роўна неўзабаве памёр. З канца 15 стагоддзя ў гісторыі медыцыны Вялікага княства надыходзіць залаты век. Бурліва развіваюцца медыцынскія інстытуты, ствараюцца першыя бальніцы і аптэкі. У 15 стагоддзі Вялікае княства літоўскае сталі часцей наведваць лекары з заходняй Еўропы, якія маглі пахваліцца сваёй універсітэцкай адукацыяй. Аднак і сярод жыхароў Вялікага княства былі знакамітыя дактары. Так, прыкладна ў 20-х гадах 15 стагоддзя лекарскай справай у Вялікім княстве займаўся знакаміты Францыск Скарына. Лекары, дзякуючы сваёй прафесіі, паступова сталі ўваходзіць у кіруючую эліту гарадоў. Але ўсё ж лекараў з прафесійнай універсітэцкай адукацыяй у краіне не хапала. Таму самай распаўсюджанай групай у сярэдзіне 16-18 стагоддзяў былі хірургі-цырульнікі. Яны лячылі кіраўнікоў і шляхту, дапамагалі бедным, збіраліся ў майстэрнях у буйных гарадах і працавалі індывідуальна. Швейцарскі лекар і алхімік
Парацельс, які наведаў у свой час Вялікае княства, выдатна ацаніў здольнасці прадстаўнікоў гэтай гільдыі. Да іх прад'яўляліся высокія кваліфікацыйныя патрабаванні, нягледзячы на тое, што яны прыналежалі да сярэдняга звяна медыцынскага персаналу. У гістарычных крыніцах лекары і аптэкары пачынаюць сустракацца ўсё часцей у маёнтках не толькі караля і яго прыдворных, але і ў маёнтках іншых дваран княства. Але ўсё ж развіццё аптэк у краіне ішло марудна. У іх звычайна прадавалі лекавыя травы, каштоўныя камяні, сушаныя часткі жывёл і змяіную атруту, сала, замежныя тавары, мыла, віно, вострыя прыправы. І ў гэтым яны нагадвалі аптэкі сярэднявечнай Еўропы. Для таго, каб адкрыць новую аптэку, неабходна было атрымаць дазвол караля. Крыху пазней Жыгімонт Аўгуст сваім загадам устанавіў кошты на лекі і вызваліў фармацэўтаў і аптэкі ад падаткаў. У маёнтку Жыгімонта Аўгуста працавалі 17 прафесійных лекараў. Значная колькасць з іх былі замежнікамі, пераважана немцы і італьянцы, сярод якіх было ўсяго толькі некалькі палякаў. У 1547 годзе захварэла Барбара Радзівіл. Яе стан пагаршаўся, нягледзячы на тое, што Жыгімонт Аўгуст загадаў сваім лепшым лекарам лячыць жонку. Лекар Барбары выпісваў ёй мноства рэцэптаў, якія пасля склалі цэлую кнігу. Тым не менш, стан Барбары пагаршаўся. Калі стан маладой жанчыны стаў зусім дрэнны, ад княгіні пачаў зыходзіць смуродны пах. Таму лекары выпісвалі ёй рэцэпты парфуму, велізарную колькасць мазяў розных лекаў з імбіра. Разумеючы, што ўсе намаганні лекараў марныя, кароль загадаў прывезці ў Кракаў з Вялікага княства літоўскага 3 ведзьмаў. Нягледзячы на ўсе іх спробы вылечыць пакутуючую жанчыну, тая памёрла. З 17 стагоддзя ў буйных гарадах Вялікага княства з'яўляліся лекары асобных спецыяльнасцяў. Узровень медыцыны рос, але веды аб сур'ёзных унутраных органах і хранічных захворваннях былі яшчэ адносна беднымі. Людзі працягвалі верыць ва ўплыў звышнатуральных сіл на стан чалавечага арганізму і звычайна не разумелі рэальных фактаў, якія ставілі пад пагрозу іх здароўе і жыццё. Першы прадстаўнік дынастыі Ваза, Жыгімонт, валодаў моцным здароўем і скардзіўся на падагру толькі тады, калі дасягнуў самавітага ўзросту. Калі яго правая рука была паралізавана з-за хваробы, кіраўнік падпісваў дакументы іншай рукой. У яго маёнтку служыла 30 лекараў. Уладзіслаў Ваза, кароль польскі і вялікі князь літоўскі, не мог пахваліцца здароўем. Як вядома, сёння ён пакутаваў ад камянёў у нырках. Калі кіраўнік у адзіночку наведваў замежныя курорты, яго суправаджалі 5 лекараў і 1 аптэкар. Аднойчы, падчас палівання Уладзіслаў адчуў сябе дрэнна. Прыдворныя лекары спрабавалі вылечыць яго, але іх метады не дапамагалі. Тады ён запрасіў таемна ноччу да сябе ведзьмаў і знахароў. За сваю працу яны запатрабавалі суму сярэдняга каралеўскага маёнтка, аднак паслугі пакліканых не дапамаглі. Уладзіслаў памёр, паспеўшы пакінуць тэстамент. Прафесійныя лекары, якія працавалі ў Вялікім княстве літоўскім, па сваёй кампетэнтнасці былі роўныя заходнім і цэнтральнаеўрапейскім лекарам. Лячылі паводле ўзроўня медыцынскіх ведаў і разумення свайго часу. Яны адказвалі за жыццё і здароўе ўладара і эліты краіны.